Усіх вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта 3-й сезон падкаста «Утульны горад, а тое, што вы толькі што пачулі, наш новы джынгл. Можа быць, вы запытаецеся, а што здарылася са старым? А справа ў тым, што ў старым быў выкарыстаны фрагмент песні гурта «Звері» «Раёны кварталы». А за той час, пакуль мы былі на перапынку, лідар групы Рома Звер з'ездзіў ва ўкраіну на акупаванай Расіяй тэрыторыі і выказаў падтрымку расійскім салдатам. А ў сувязі з тым, што мы супраць расійскай акупацыі, супраць расійскай вайны ва ўкраіне і супраць такіх паводзін з боку музыкаў, мы вырашылі зрабіць новы джынгл. Новы джынгл напісаў кампазітар, які можа быць вам вядомы пад імем Хацкер, Хацкер, калі лацінкай. І тут варта сказаць у новы сезон з новым джынглам. Прыемнага праслухоўвання. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша. І сёння да мяне завітала спадарыня Лізавета з Мінскай урбаністычнай платформы, каб паразмаўляць раптам пра малы бізнес у гарадах. З чаго ўвогуле мяне зацікавіла гэтая тэма? Справа ў тым, што калі вы, якія памятаеце благаславенныя дзясятыя, то вы, напэўна, чулі ўсе гэтыя рэкламы пра падтрымку малога бізнесу, льготныя крэдыты для малога бізнесу, дапаможам юрыдычна вашаму малому бізнесу адкрыцца і квітнець. Малый и средний бизнес нуждаются в большой поддержке. Кредиты для вашего бизнеса. Беларусьбанк всегда... Але пры гэтым я яшчэ памятаю свае шпацыры па Савецкай вуліцы, калі ты ідзеш, і ў цябе з абодвух бакоў усякія установы, крамы, рэстарацыі, кавярні, але гэта ўсё дзяржаўныя установы. А потым неяк гэта ўсё пачало змяняцца, і нават зараз у не самыя простыя часы для малога бізнесу гэта ў асноўным нейкія прыватныя рэчы. Сувенірная крамка, крамка з ежай, кавярня, бар, і ўсё гэта вельмі весела. А калі адысці крышку далей ад Савецкай вуліцы, то вы раптам у тых двухпавярховых дамах, якія звычайна яшчэ і з'яўляюцца аб'ектамі гісторыка-культурнай каштоўнасці, раптам заўважыце вялізную колькасць шыльдаў, а я яшчэ памятаю часы, калі шыльдаў там не было. І там таксама ўсякія хочаш візавая падтрымка, хочаш рамонт ботаў, прадаем сувеніры, торцікі і што заўгодна. Гэта, я так разумею, называецца словам малы бізнес. Відавочна, што праз гэты росквіт малога бізнесу, хаця, напэўна, усё ж такі гэта яшчэ не самы росквіт, але тым не менш, нашыя гарады неяк змяняюцца. Ну, прынамсі, ландшафт города змяніўся. Я вырашыла разабрацца больш грунтоўна, як з пункту гледжання урбаністыкі, архітэктуры ўсяго гэтага вось, малы бізнес, і нават не самы малы бізнес, уплывае на беларускія гарады. Спадарыня Лізавета, скажыце, калі ласка, чаму я вас запрасіла пагаварыць наконт усёй гэтай бізнесовай тэматыкі? Вітаю, спадарыня Дар'я. Мы калі гатавались да гэтага выпуску, я ўвогуле прапанавала адкаціцца максімальна далёка, пагутарыць наконт гандля і ўвогуле, як ён паўплываў на ўтварэнне нашых гарадоў. Бо казаць аб тым, што малы бізнес уплывае непасрэдна толькі зараз на тое, як у нас ідзе розвітак гарадоў, гэта не зусім праўда. Калі мы адкацімся, я не ведаю, якія часы, нейкі зусім старадаўнія, гарады ўтвараліся непасрэдна на гандлёвых шляхах. Гэта была менавіта тая старажытнасці ўтвараючая функцыя, якая ўплывала на нашы гарады. Тобто там, канешне, потым была больш складаная сістэма, тое, што гораду патрэбна было самакіраванне, каб займацца гэтым гандлем, што трэба было атрымоўваць магдэбургскае права, што гэта была вельмі важная падзея для горада, і гэта ўплывала на самакіраванне, не толькі на гандаль, але менавіта пачыналася ўсё гэта з маленькіх гандляроў, якія прыязджалі на сваіх телегах і штосьці выстаўлялі на продаж. Вельмі груба можна сказаць, што менавіта гэты малы бізнес паўплываў менавіта на ўплыванне тых гарадоў, дзе мы зараз усе жывем. Таму, адкатываючыся туды, мы ведаем, што малы бізнес вельмі ўплываў в прынцыпе на развіццё горада як часткі чагосьці, але потым там дадалось вельмі шмат функцый, якія мы зараз з вами ўжо бачым і карыстаемся. Суадносна і зараз тыя розныя малыя бізнесы вельмі ўплываюць на развіццё розных прастораў, у тым ліку плошчаў, дэкаторговых вуліц і ўсяго астатняга, і ўплывае на жыццё ў нашых гарадах, на то, як мы карыстаемся тымі самымі вуліцамі, прасторамі, як мы спажываем часта гарадскую прастору. Адразу на гэты гістарычны прыклад магу адказаць, што для мяне было адкрыццём у нейкі момант, што цэнтральныя плошчы па-беларуску ад часу да часу называюцца словам рынак, таму што менавіта ў цэнтры адбываліся кірмашы рынкі, і гэта таксама нейкім чынам абумоўлівала развіццё гарадоў. Я маю рацыю? Так, ты маеш рацыю, умоўна ўтварыўся горад. І першае, што яго з'яўляецца, гэта рынкавая плошча. Менавіта з-за гэтага ён можа атрымоўваць права на самакіраванне, на гэтай жа плошчы будуецца ратуша, часам на гэтай жа плошчы будуецца нейкая рэлігійная установа, але потым гэта можа неяк змяняць функцыю, там умоўна рынкавая плошча можа быць дзесьці ў іншым месцы, галоўная плошча можа знаходзіцца
знаходзіцца здесь і толькі адміністрацыйныя нейкія штукі, але прынамсі канцэпцыя, што вось у нас момант непасрэднага ўтварэння, і ў малых гарадах, дарэчы, так і засталося, што галоўная плошча, яна яшчэ і рынкавая плошча. У вялікіх гарадах гэта крыху канцэпцыя згубілась. Калі мы пасмотрим на нейкі малы горад у Беларусі, там і даселе можа быць нейкая рынкавая функцыя тых самых плошчаў, як гэта было ў тыя старадаўныя часы, калі ўтвараўся гэты горад. Гэта я ўспамінаю тыя малыя гарады, дзе я была. Ну ўсё ж такі, вось дзе я бывала, там звычайна рынак недзе падалей ад цэнтральнай плошчы. На цэнтральнай плошчы у нас райвыканкам стаіць, там сцяг, там ўсё вельмі сур'ёзна, ўсё забетанавана. Рынкі ўсе гэтыя вашыя, гэта праз пару метраў, а то і кіламетраў. Дарэчы, гэта досыць цікава, бо ў малых гарадах у цябе можа трапіцца такая сітуацыя, што ёсць гістарычная плошча, а ёсць галоўная плошча. І вось галоўная плошча — это гісторыя з гарадвыканкамам, а гістарычная плошча — это менавіта тое, пра што вы казалі з табой раней. Так, і мне падаецца, што на гісторыі ўсё не спыняецца, ўсё ж такі і зараз тое, дзе групуецца малы бізнес, гэта даволі часта становіцца нейкімі месцамі для шпацыру, таму што, напрыклад, нейкія вуліцы, якія, можа быць, нават самі па сабе, не тое, каб там была нейкая вельмі прыгожая архітэктура і штосьці, але калі гэта проста вуліцы, дзе ёсць бары, рэстарацыі, крамы, і ўвечары гэта ўсё яшчэ прыгожа падсвечана, і ты ідзеш такая, і ты можаш завітаць папіць глінтвейн, цікавы хочаш. Атрымліваецца, што менавіта малы бізнес вызначае, напрыклад, дзе мы будзем увечары шпацыраваць, таму што можа быць нейкая прастора, дзе вельмі прыгожа, вельмі файна, але ўвечары там няма асвятлення, няма людзей, няма магчымасці папіць кавы, і ты такая, ну туды мы не пойдзем, мы пойдзем туды, дзе бары. Я з тобой цалкам згодная, бо менавіта можна назваць гэта малыя бізнесы, але па факту, калі мы вяртаемся да горадабудаўніцтва, мы будзем лічыць малы бізнес ці камерцыю, ці нейкую іншую такого кшталту функцыю. Гэта кропкамі актывацыі раёна, напрыклад, і мы будзем лічыць аб тым, што гэта будуць самыя вялікія канцэнтрацыі людзей, што там перад тым самым крамай ці кавярняй ці групай гэтых малых бізнесаў патрэбна нейкая прастора, каб людзі маглі туды падыходзіць, групавацца, суадносна карыстацца гэтай прасторе, маглі ўсталявацца столікі там ці нейкае іншае добрапарадкаванне ўжо менавіта гарадское. І мы адразу будзем думаць аб тым, што гэта самыя актыўныя кропкі раёна, з якіх ты ўжо потым расходзішся, там, я не ведаю, гуляць у парк ці штосьці такое. Таксама гэта вельмі важная рэч аб тым, што ты калі там, не ведаю, думаеш пра нейкую паркавую зону ці там пра штосьці іншае, менавіта што знаходіцца ў горадзе, а не па-за ім, ты заўсёды думаеш аб тым, што ага, ну ты там вось ідзеш па парку, а было б файна яшчэ выпіць нейкую каву ці, дарэчы, грамадская прыбіральня. Ты заўсёды думаеш пра такія рэчы, і гэта не можа абслугоўваць, ну як бы, напэўна, можа, але можа лепш не абслугоўваць дзяржаўныя нейкія установы, дзяржаўныя кавярні, а это якраз такі месцы, куды больш яскравы, больш зразумелы, больш бліжэй да непасрэднага патрабіцеля мог бы зайсці той малы бізнес і абслугоўваць тыя каванні, якой на ўзроўні, не ведаю, там дзяржаўных органаў, ты не мог падумаць, што людзям хочацца здесь, не ведаю, піць вось менавіта тут не каву, а гарбату, не ведаю. Усе думаюць, што ў гэтым горадзе все любяць піць толькі каву. А мне вельмі адгукнулася тое, што ты сказала наконт прыбіральняў, таму што, напрыклад, калі я жыла ў малым горадзе, мы з маімі сябрамі-сяброўкамі ад часу да часу выходзілі на шпацыр, карацей, вы аддачы пра гэта разбаўлялі, што ты заўсёды трымаеш у галаве кшталту «не пей шмат вады», таму што прыйдзецца ісці да хат, таму што кшталту там было 2,5 кавярні, яны зачыняліся а 6, а мы выйшлі гуляць а 7. Так, нават калі ты гуляеш не пазняў, а ты гуляеш у дзень, ты такі стараешся, трэба гуляць там, дзе ёсць які-небудзь кавярні ці іншыя месцы грамадскага спажывання, і гэта нейкія досыць натуральныя рэчы, пра які трэба думаць і казаць, і пра якіх, калі ты пра гэта не кажаш, што гэта праблема, падаецца, што гэтага няма, але гэта, на жаль, Зноў жа, вяртаючыся да малых гарадоў, я на ўласным досведзе таксама пабачыла, як гэтыя самыя кропкі малога бізнесу становяцца кропкамі прыцягнення ў нейкіх даволі невідавочных сітуацыях. Напрыклад, у адным малым горадзе адкрыўся бар, які насамрэч цяжка назваць барам, таму што там не гатавалі ніякія адмысловыя напоі і ніякую адмысловую ежу, там проста было тое ж самае піва і тыя ж самыя чыпсы, што ў краме насупраць, толькі там у 1,5 разы даражэй. У чым была фішка? Гэта было адзінае месца, дзе ты там пасля 6 гадзіны могла прыйсці, пасядзець, табе на галаву не капаў дождж, і параспіваць напоі, не парушаючы заканадаўства Рэспублікі Беларусь. І яшчэ там было прыбіральня, наколькі я памятаю. І атрымліваецца, што вось гэты бар з нейкай вельмі дзіўнай мэтавай аўдыторыяй раптам стаў месцам прыцягнення ўсяго горада. Туды хадзілі ўсе: інтэлігенты, працоўныя, і школьнікі, і студэнты, і студэнткі, жанчыны і мужчыны, сталога ўзросту людзі і зусім юнага ўзросту людзі, якім нават не прадавалі піва, таму што раптам высветлілася, што ёсць вялікая патрэба атрымаць нейкі дах над галавой, пры гэтым гэта дах не твайго дома. Можа быць, у цябе ёсць нейкі каментар наконт гэтай сітуацыі, і ты можаш успомніць нейкія яшчэ такія сітуацыі, калі
раптам малы бізнес становіцца кропкай прыцягнення невідавочнай. Конкретно даць на твоем прыкладзе, мне падаецца, што гэта не зусім пра малы, ну, гэта пра малы бізнес, канешне, 100%, але здесь, мне падаецца, спрацавала нейкая іншая штука. У гораабудаўнічай вогуле урбаністычнай нейкай канторы можна казаць, што ёсць першае месца, гэта непасрэдна дома, там, дзе ты жывеш, там, дзе ты адчуваеш сваю бяспеку. Гэта другое месца, гэта праца, куды ты ходзіш і там працуеш. І калі ты замыкаешся паміж гэтым першым і другім, ну, штосьці ламаецца дзесьці ў цябе ў галаве, таму ёсць яшчэ ідэя трэцяга месца. І канцэпцыю трэцяга месца ў цябе можа трапляць як добрапарадкавы сквер, так бібліятэка, ці нейкае вось якраз такі месца з малым бізнесам, як кавярня ці бар ці штосьці такое. І гэта нейкая патрэба людзей пазбегнуць вось гэтай тыпу хождения з першага да другого месца ў нейкае трэцяе, дзе яны могуць пабавіць час, сустрэць людзей, нават калі ты не супадаеш з гэтай аўдыторыяй, гэта адзінае месца, то хутчэй за ўсё гэта можа стаць кропкай прыцягнення. І недахоп такіх месцаў, на жаль, выклікае фрустрацыю і немагчымасць камунікаваць. Такі трэці месцы выконваюць вельмі важную функцыю, тым ліку сацыяльную, камунікатыўную і, ну, часам эканамічную. Бо гэта ўплывае на стасункі паміж жыхарамі, па сутнасці мясцовага кам'юніці. Гэта месца сустрэчы у канечным нейкім факце, дзе ты сапраўды можаш сустрэцца з людзьмі, акрамя сваёй сям'і, акрамя нейкіх калегаў па працы. Часам менавіта малыя бізнесы, не толькі яны, але яны удзельнічаюць у фармаванні вось гэтых прастораў. Ці, прынамсі, яны насучаюць гэтыя прасторы. Перад гэтым барам ёсць нейкая яшчэ прастора, на якой там ставілі, не ведаю, стульчыкі, а потым там проста прыходзілі сядзець уже не ў бары, просто патусіць побач з людзьмі, які знаходзяцца ў гэтым бары. Бо гэта такая стала кропкай. А зноў жа людзі выходзілі пакурыць. Ну, это просто іншая форма сацыялізацыі, якая просто абавязкова павінна быць, на жаль, ці на радасць. Вось, дарэчы, тут не ведаю. Таму мне падаецца, што это вельмі файна, што яна з'явілась. Хацелася б, напэўна, каб у малых гарадах была больш такіх выйсцяў, бо это сапраўды важна людзям. У улікам таго, як змянілася сённяшняе жыццё, менавіта гарадское жыццё, гэта становіцца ягонай часткай, неважна, які гэта вялікі ці малы горад, яно павінна быць. Можа, это не абавязкова быць бар, але мне зараз у галаве наўрад ці штосьці ўсплыве, хаця нет, мне падаецца, пры нейкіх вандроўках, і гэта маглі быць нават не бары, а нейкая крама, у якой прадаецца, там, я не ведаю, нейкі адмысловы, там, сыр пусть будзе, ці там штосьці іншае, ці там бабуля, які бягуць у маленькую краму за малаком зранку. Гэта ж тэж кропка сацыялізацыі па факце. Яны стаяць і абмяркоўваюць нейкія навіны, пакуль там на зніжках забіраюць апошнія там што-небудзь. Мне вельмі падабаецца гэты канцэпт трэцяга месца і неабходнасці, пажаданасці наведваць гэтае трэцяе месца для цябе самой, каб выходзіць са сваёй бурбалкі ў нейкі момант. Таму што, напрыклад, калі мы ўявім сабе чалавека, які істуе ў сябе ў хаце і ў сябе на працы, і туды ён дабіраецца на ўласным аўтамабілю і з калегамі ён камунікуе па працоўных пытаннях, то атрымліваецца, што яго кола камунікацыі замыкаецца на сям'і, і ён ці яна элементарна не бачыць, што ўвогуле вакол у горадзе, у краіне дзесьці яшчэ адбываецца, то бок не з кім абмеркаваць нейкія падзеі, няма магчымасці пабачыць нейкія праблемы ці наадварот радасці. Вяртаючись да малых бізнесаў, яны дапамагаюць забяспечваць вось гэтыя кропкі прыцягнення, куды ты можаш выйсці. Калі казаць пра малыя бізнесы ў нейкіх жылых раёнах, кварталах. Калі гэта цэнтр, то ўсё больш-менш зразумела, а вось наконт гэтых новых раёнаў, калі, напрыклад, першы паверх аддаюць пад нейкія гандлёвыя пляцоўкі, так? Я пажыла ў некалькіх гарадах у сваім жыцці і магу параўнаць, як выглядаюць гэтыя самыя першыя паверхі і як выглядаюць там малыя бізнесы. Калі мы возьмем горад Гродна, то проста ў маім доме было дзве такія установы. Адна была аутсорсінгавай бухгалтэрыяй, і да нас даволі часта пад дом пад'язджалі ўсякія чувакі забраць паперы ці адвесці паперы, але, зразумела, ніякай кропкай прыцягнення гэта не было. Другая установа ў нашым доме гэта была парикмахерская ці салон прыгажосці, нешта такое. Ну, проста людзі там з іншых канцоў горада туды прыязджалі. Тым часам я ездзіла ў другі раён рабіць фрызуру, таму што там жыла моя парикмахерка улюбёная. Карацей, працавала гэта неяк дзіўна, і асабліва больш нейкіх кропак прыцягнення, нейкіх больш малых бізнесаў у нашым раёне я не памятаю. То бок быў, канешне, Еўраопт і яшчэ нейкая крама кшталту Алкаголь 24, дзе лепей было не хадзіць, калі ты цэніш сваё жыццё. Тым часам у Вільні, напрыклад, дзе я пажыла 2 гады, у некаторых раёнах было прыблізна тое ж самае, што ў Гродні, то бок не было нічога. У іншых на першых паверхах былі кавярні, там сеткавая кавярня «Кафеін», таксама сеткавая крама. Вось у нас тут зусім побач, вось у нас новы дом, а вось невялікі гандлёвы цэнтр. І гэта ўсё выглядала па-іншаму. Зараз я жыву ў Варшаве. Тут, прынамсі, у маім раёне, дзе я жыву, усё выглядае зусім інакш. То бок на першых паверхах сеткавыя пекарні, кавярні,
крама з канцелярскімі таварамі, нават нейкая, калі я не памыляюся, і я ўсё дакладна зразумела, там вісіць шыльда кшталту помнікі на могілкі, завітвайце ў нас танна і файна. І некалькі кавярняў на невялікі квартал. І я заўважаю, як змяняецца праз гэта паводзіны жыхароў жыхарак раёна, то бок усякія мясцовыя сталыя жанчыны у нядзелю раніцай заходзяць у кавярню, яны замаўляюць сабе каву, яны замаўляюць свежую булачку і сядзяць, абмяркоўваюць навіды, вось літаральна, як ты сказала. Тым часам, напрыклад, у Гродні гэта было немагчыма, таму што ты не пойдзеш пад аутсорсінгавую бухгалтэрыю з кубачкам кавы абмяркоўваць навіны. У мяне да сябе пытанне, як ты думаеш, чаму у Гродні было вось так, у Вільні вось гэтак, а ў Варшаве ўвогуле нейкая трэцяя гісторыя? Ну, па-першае, мне падаецца, што з беларускімі гарадамі досыць все не тое, каб зразумела, але тое, як у нас ідзе стаўленне да малога бізнесу, наколькі ўвогуле даюць магчымасць развівацца, наколькі цяжка атрымаць прастору, наколькі цяжка атрымаць дазвол, што з падаткамі, што там з праверкамі, што там яшчэ з чым-небудзь. Мне падаецца, што не тое, каб гэта ўсё ўплывае на развіццё маленькіх установаў. Розні, напрыклад, той самай Польшы, мне падаецца, што пэўны момант яны атрымоўвалі пэўную падтрымку, ці там пазбаўленне ад падаткаў, ці там штось такое. В Беларусі ты павінен, сапраўды, мець дылавую хватку. Ці вельмі вялікае жаданне ўсё ж такі выцягнуць гэтае сваё месца, дзе ты працуеш. Наконт Польшы я сапраўды не ведаю, якія ў іх ёсць прапановы ці дапамогі да такіх вось маленечкіх арганізацый і інш. Мне падаецца, што гэта проста адміністрацыйна прасцей усё гэта арганізаваць. Нават тое, што тыя зніжкі, якія там малыя бізнесы могуць атрымоўваць на тое, каб ездзіць у гэтыя оптавыя крамы ў Польшы, там же цэлая культура, як тыпу, я не ведаю, у выходныя ўсе малыя бізнесы паехалі скупацца у аграмядныя Ашаны ці штосьці такое. Бо гэта пра арганізаваную інфраструктуру, інстытуцыйную падтрымку таго, каб это жыло менавіта так. Вось чаму у іх куды не зойдзеш, у цябе напрыканцы тваёй, значыць, транзакцыі, твоей пакупкі пытаюць табе чэк ці фактуру. У Літве такога няма, у цябе не пытаюць, табе адразу выдаюць чэк, а калі ты хочаш фактуру раптам, ты аб гэтым дамаўляешся. Ну, у тым ліку гэта. Вось в Літве я, жывучы тут, заўважыла, што тут сапраўды менш, ці хацелася бы больш, я не ведаю, як это правільна сфармуляваць. Нейкіх маленькіх закладаў для мяне, напрыклад, больш дзіўна, што здесь хутчэй амаль што ўсе крамы ежы, гэта хутчэй сеткі і хутчэй здаровыя вось гэтыя яшчыкі ці памяшканні ў торговых цэнтрах, дзе ты можаш паехаць набыць ежу. І няма вось гэтых маленечкіх крамаў прадукты, дзе ты заходзіш і там весь час ванеет рыбай, ну неважна. Некаторыя рэфлексы з Кіева, дзе ў цябе умоўна на кожным скрыжаванні ты пабачыш гэтую незразумелую краму, якая ў пэўны момант можа проста закрыць касу і прадаваць ваду ў 3 разы даражэй, таму што стала спякотна. Але гэта адчуваецца, што нейкі гэтага недахоп, гэта магло бы распалагацца часцей і мець нейкае абслугоўванне, але тут я не ўпэўнена, бо ёсць нейкія зноў жа рэгуляванні і магчымасці канкураваць з гэтымі вялікімі арганізацыямі, гэтымі в дадзеным выпадку прадуктовыя крамы. Канешне, гэта не ўплывае на кавярні, хаця той самы кафеін умоўна як бы выцісняе там нейкія малыя бізнесы, якія маглі б арганізоўваць мясцовыя, напрыклад. Таму павінна быць нейкая падтрымка з боку дзяржавы, ці з боку падатковай, ці з боку там не ведаю арендуючых установ, дапамагаючых арендаваць установу ці штось такое. Ты ведаеш, у мяне ёсць яшчэ 2 версіі на гэты конт. Па-першае, я тут нядаўна размаўляла з усякімі юрыстамі і юрысткамі, якія працавалі ў Беларусі, потым з'ехалі ў Польшчу працаваць. Вось яны кажуць пра тое, што ў Беларусі, калі ты вядзеш усю дакументацыю свайго бізнесу, то ў цябе быццам няма права на памылку. То бок, не дай табе Бог, ты недзе ў нейкай дэкларацыі ці штосьці, не там паставіш коску, забудзешся штосьці ўказаць, можаш ужо наймаць адваката, таму што крымінальная справа грукаецца ў твае дзверы. Умоўна, але ў некаторых ступені так і ёсць. Тым часам людзі, якія пачалі весці свой бізнес у Польшчы ці займацца юрыдычным абслугоўваннем гэтага бізнесу, кажуць пра тое, што ў Польшчы нашмат прасцей, і калі ты раптам робіш нейкую памылку ў дакументах ці яшчэ штосьці, то табе проста кажуць: слухай, у вас там памылка, штосьці не сыходзіцца, выправі, калі ласка. Каб сапраўды да сябе прыйшлі нейкія правяраючыя установы і сказалі: шаноўны бізнесоўца, у вас тут хутка пачнецца крымінальная справа, таму што вы ўсё парушылі, мусіць адбыцца нешта экстраардынарнае. А тое, што ты там недзе штосьці не той працэнт даплаціў, не даплаціў, ну даплаці, ну нічога страшнага, ў прынцыпе, такое стаўленне. Пытанне ў матывацыі і ў мэце, якой ты ўвогуле гэтым усім займаешся.
бізнесе. Тобто калі ты кажаш, што окей, мы сапраўды дапамагаем бізнесу, выдзяляем на гэта такія-то грошы і гэта робім нейкім публічным часткай нашага наратыва, што і сапраўды усе іншыя установы, там, напрыклад, гэта адбылася заява на ўзроўні, пусть будзе Міністэрства эканомікі, прымаюць нейкія заканадаўчыя акты ці щось такое, які кажуць, што да, сапраўды гэта так. І суадносна тады ўсе там іншыя падатковыя, гэтыя цудоўныя ФСЗНы, все, што згод правяраючыя установы, яны пачынаюць падпарадковвацца і теж уваходзіць у наратыў, што хутчэй трэба працаваць у дапамогу, можа, яны ладзяць нейкія кансультацыі бескаштоўныя ці там просто ставіцца больш лайтова да гэтых малых бізнесу. І гэта нейкі такі наратыў. А калі ты просто кажаш, да, мы за малы бізнес, а потым нічога да гэтага не робіш, а наадварот пытаешся яго задушыць, таму што тебе жахліва, што яны прымаюць рашэнне самастойна, ну тада гэта, канешне, іншая справа. І зноў мы скаціліся ў нейкую палітату, што ж такое. І мне яшчэ падаецца, што можа быць справа ў даходах насельніцтва. То бок, напрыклад, калі чалавек абірае, ці мне адкрыць маю кавярню недзе на Дзевятоўцы, раён такі ў Гродні, ці ў цэнтры. І чалавек думае, так, ну, увесь горад праходзіць праз цэнтр. Ва ўсім горадзе, напэўна, у 10 ці 20 ці ў нейкага адсотка насельніцтва ёсць грошы, каб зайсці ў гэтую маю кавярню і там штосьці набыць. Тым часам на Дзевятоўцы прапарцыянальна змяншаецца працэнт прахадзімасці і прапарцыянальна змяншаецца працэнт людзей, якія могуць сабе дазволіць набыць маю каву. Да я лепей зраблю гэта ў цэнтры. Прынамсі, там будзе больш людзей з грашыма прахадзіць. Я думаю, тут яшчэ такая логіка спрацоўвае. Да, нет, цяжка. Наконт працэнта прахадзімасці, пачнем з гэтага. Увогуле, тыпа на ўзроўні планавання непасрэдна там раёна, як гэта раён функцыянуе звычайна. Асноўныя кропкі прыцягнення іх малююць побач з рознымі транспартнымі артэрыямі. Асабліва, калі гэта нейкая перасадка вялізная ці штось яшчэ. Зразумела, што ёсць нейкія тыпу маленечкі штукі, якія знаходзяцца ўнутры раёнаў, але прынамсі вось у тебя есть прыпынак, куды там сходзіцца весь раён, да? Тобто гэта вот тебе кропка праходжання. Іншая справа, што сапраўды у тебя ў адным раёне могуць жыць людзі з такім даходам, у іншым раёне людзі з іншым даходам. Это теж правда. Але нават людзі з маленькім даходам, у іх могуць быць нейкія патрэбы. Магчыма, ім бы хацелось не каву купляць, а паразмаўляць пра нейкія расткі, якія яны будуць вырошчваць на дачы. Вот тебе ідэя для малага бізнеса, якую можна, а можа там лепш будзе шаурмічная працаваць, бо там недахоп нейкай грамадскай ежы і вельмі патрэбна будзе тебе шавуха, не ведаю, там у пэўны момант, калі ты зусім уже разглянешся і не хочаш гатаваць. Ось і пэўны разленится весь район. То бок это зноў жа может быць падлажана пад патрэбу непасрэднага гэтых раёна. Сапраўды так, што чым менш грошай у тых людзей, якія там знаходзяцца і ходзяць, тым менш магчымасці, што у тебя штосьці здарыцца. Зразумела, што тебе прасцей адкрыць штосьці ў цэнтры, чым на скрайку, але есть яшчэ такія досыць нюансныя рэчы, што у цэнтры у тебя рэнта будзе больш, ты абіраеш паміж тым, што ты сапраўды можаш прапанаваць і насколькі ты можаш быць канкурэнтназдольны ў пэўных месціках. Я разумею твой поінт наконт грошай, ён сапраўды працуе. Калі у тебя няма грошай, ты не будзеш купляць, але яшчэ і працуе тое, што ў нас няма гэтай культуры грамадскага спажывання. Тобто ты паглядзі, хто купляе тую самую каву, гарбату у закладах у Беларусі. Мне падаецца, што нават у Менску гэтых бабулек, якія там выйшлі папіць каву, знойдзеш вельмі рэдка, і это хутчэй будзе нейкая падзея, сустрэцца з сяброўкай раз там на паўгады, это будзе нейкае свята. Дарэчы, я тут была ў адным маленькім горадзе ў Літове. Боже, я просто плакала. Я прыехала ў горад дзесьці а паловіна 10 ранка, зайшла нейкую хіпстарскую кавярню, і ў гэтай хіпстарскай кавярні сидзелі адні бабулі, якія сустракаліся са сваімі сяброўкамі, такія все пры поўным парадзе, неверагодна прыгожыя, і гэта выглядала менавіта не як тое, што яны выйшлі раз на паўгады, а што гэта яны робяць кожны выходны. У іх такое быць месца сустрэчы ў хіпстарскай кавярні замест тых самых хіпстараў, які спяць зранку. Я табе прывяду аналагічны прыклад. Гэта са мной было ў Вільні. Гэта быў дзень, напэўна, калі пенсія прыходзіць. Гэта была другая палова дню. Я зайшла, а там тусуюцца, значыцца, мясцовыя сталога ўзросту жанчыны, і, карацей, яны акупавалі самы вялікі стол. Карацей, па размове стала зразумела, што яны атрымалі пенсію, і яны гэта адзначаюць, і некаторыя сыходзяць, новыя прыходзяць, распавядаюць, якая чарга ў банку, штосьці яшчэ. Мне гэта так спадабалася, таму што нашыя жанчыны сталога ўзросту, не люблю слова бабулі, калі атрымліваюць пенсію, ідуць адразу ў аптэку. Хочацца сказаць па валер'янку, таму што гэта проста слёзы, так? Але тым не менш, мне падаецца, што сапраўды гэта яшчэ і культурны феномен, гэта
нават не пытанне маленькіх ці вялікіх пенсій, таму што ўсё ж такі ў гарадах ёсць вельмі розныя людзі, ёсць там людзі, якіх больш-менш нармальная пенсія, напрыклад. Дастатковая для таго, каб, напрыклад, раз на месяц пайсці з сяброўкамі тую самую пенсію святкаваць. Але гэта не прынята. У нас сапраўды ёсць у культуры, што хадзіць у кавярні ці кудысьці, калі ты не пантовы хіпстер, які кожны дзень п'е сваю каву альтэрнатыўнага спосабу заваркі, гэта нейкае свята. Я памятаю, у нас, калі яшчэ на філфаку вучылася ў Гродні, да нас па абмену прыехаў чувак з Амерыкі, і ён кажа: слухайце, я заўважыў вялізную розніцу, мы ў Амерыцы звычайна яму там недзе у рэстарацыях, кавярнях ці штосьці, а дома нешта гатуем, калі у нас свята, а у вас наадварот, у вас настолькі дорага вось параўнанні з вашымі доходамі там хадзіць у рэстарацыі і кавярні, што вы пераважна есце дома, а паход у рэстарацыю для вас гэта нейкая адмысловая падзея. Это прям вельмі заўважна, але апошнім часам заўважыла, што сталоўкі, канешне, топ, прабачце. Зноў жа, нават у том жа Гродні сталоўку днём з агнём не шукаеш. Параўноўваем усё з Варшавай, тыя самыя бары млечныя, яны паўсюль у кожным раёне. У Гродні сталоўкі былі недзе ў цэнтры, і прычым ты так пільна вышукваеш. Значыць, ёсць сталоўка ад нейкага завода параходу. Яна, значыць, у нас працуе з 1 до 3, калі ў іх перапынак. І вось туды можна патрапіць і танна паесці. А такога, каб была сталоўка, якая працуе там больш працяглы час, і гэта была сталоўка менавіта не ад прадпрыемства, не для прадпрыемства, гэта яшчэ пайдзі пашукай. Я ведаю такую сталоўку, дарэчы, каму трэба, пішыце ў каментары, падкажу, дзе ў Гродні смачна паесці. Танна, але гэта заўсёды пытаннічка. Дарэчы, у Менску у меня была тая самая праблема. Я працавала ў раёне, дзе не было быўшых прамысловых месцаў. Тобто ён весь адбудаваны ў 90-е. І са сталоўкамі там была прям катастрофа, і паесці было сапраўды недзе. І ў абарону Вільнюса я ведаю мінімум 4 сталонкі ў 50-хвілінным месцы нашего офіса, і мы прям туды ходзім, і можна што такі яшчэ задаваць пытанне. А мы сегодня пойдем у драўляную ці ў террасную сталовку? В столовых, которые открыты во всех крупных цехах и отделах Ярославского моторного завода, могут одновременно сесть за стол около 4000 человек. Я пачынала з таго, што ў нейкі момант там у Гродні на вуліцы Савецкай, вуліца Савецкая, як прыклад, насамрэч амаль ва ўсіх вуліцах, вось гэтая прапорцыя дзяржаўных нейкіх крамак, сервісаў і так далей, яна пачала мяняцца. Іх стала меней дзяржаўных усякіх устаноў, стала больш прыватных. Зараз вялікі беларускі валюнтарызм. У мяне ёсць адчуванне, што ціск на малы бізнес усё ж такі пашырыўся. Не дай Бог, у вас штосьці там нацыянальна арыентаванае, вы там прадаеце нейкія сувеніры з валошкамі, ну ўсё. Зараз я таксама недавно чытала навіны пра тое, што усякія установы, якія прадастаўлялі паслугі дадатковай адукацыі для дзяцей, таксама да іх прыйшлі кшталт. То што гэта такое? Чаму гэта у вас адукацыйная дзейнасць па факце, а вы не зарэгістраваныя як установа адукацыі? А ну-ка, давайце ўсе тут перарэгіструйцеся, а то дрэнна будзе вам. Усё ж такі ёсць такое адчуванне, што пакрысе бізнесы зачыняюцца. Ну і новыя, канешне, адчыняюцца, але і старыя зачыняюцца, і справа не толькі, канешне, у дзяржаўным ціску, але і ў тым, што эканамічныя не самыя лепшыя умовы, некаторыя уладальнікі бізнесаў, уладальніцы бізнесаў трапілі пад рэпрэсіі ці пад пагрозу рэпрэсіі, шмат хто з'ехаў. Атрымліваецца, што гарадская прастора нейкім чынам праз гэта змяняецца. Скажы, калі ласка, якім менавіта чынам? Пачуванне, хутчэй па наратывах, які, ў прынцыпе, бізнес не ёсць прыярытэт того, што трэба захаваць, то адносна, калі можна штосьці спусціць пад нож, это можна спусціць пад нож. Ну, гэта, на жаль, уплывае на гарадскую прастору, але што проста для мяне з'яўляецца вельмі цікавым фактам, у нас жа ёсць всякія грамадскія заклады, якія належаць дзяржаве. Яны будуць там не хіпстарскія файныя, але пры гэтым яны будуць назовем ок. Тое самае лідо на Кубаколаса. Калі вы не мінска-цэнтрычны і не ведаеце, што гэта за лідо такое, распавядаю. Гэта такое дзяржаўнае бістро, дзе, як кажуць мае знаёмыя мінцукі і мінцушкі, даволі смачна, прыблізна як у бабулі і даволі танна. Хаця сервіс так сабе, і інтэр'ер так сабе. Напэўна, гэта можна параўнаць, з кавярняй Родны кут, напрыклад, якая ў нас знаходзіцца па вуліцы 1 мая 28. Або з нацяжкай, напэўна, з кавярняй Раскоша, калі вы не ведалі, гэта дзяржаўная кавярня, дзе інтэр'ер ужо такі сабе як бы для 2023 года. Кава не тое, каб ужо адказвала нашым густам на спешл цікаву альтэрнатыўныя спосабы заваркі, але
тортики смачненькія і ў прынцыпе можна завітаць. Лідоны кубаколаса. Ім у Менску карыстаюцца яно, назовем гэта ок, і гэта месца грамадскага спажывання, куды сапраўды ходзяць. І гэта неяк у гэтым ландшафце выраўнівае сітуацыю, што гэта basically ё. Да, гэта не будзе там нейкае месца, дзе ты можаш папіць файную каву пад праслухоўваннем нейкай файнай музычкі ці штосьці такое. Але такія месцы тэж існуюць, тэж вельмі такая загадкавая гісторыя, бо я не ведаю, як пра Гародню, але ў Менску засталіся, акрамя Кастрычніцка, яшчэ некалькі анклаваў, месцы, дзе ты ўсё ж такі адчуваеш сябе сярод іншых людзей, які любяць вось такую нестандартную каву, не толькі там, я не ведаю, чорную каву з малаком, а нейкае штосьці іншае. Яны ўсё ж такі захаваліся, застаюцца і нейкім чынам ўсё ж такі трымаюцца і маюць нейкі розвітак. Вось, таму ландшафт змяніўся, але мне падаецца, што ён вельмі стаў арыентаваны на вельмі дакладныя цылёўкі. Тобто ты менавіта там адчыняеш ці ўжо даўно працуеш, знаеш тых не ў лицо, але прынамсі партрэт тых людзей, якія да цябе завітваюцца. Часам гэта нават могуць, напэўна, становіцца месцамі для сваіх. Аўдыторыя 100-500 чалавек, ты дакладна ведаеш, што гэта за людзі, будуць прыходзіць сваю там кавярню ці штосьці іншае. То хутчэй гэта менш пра нейкія выпадковыя сустрэчы, выпадковыя пошукі нейкіх новых месцаў, а ўжо нейкія адмысловыя дзеянні, што ты не проста давай сходзім, паспрабуем гэтай там 50 новых кавярен, да, а што ты ведаеш, што гэтыя 5 дакладна тебе пасуюць. Вось у меня есть нейкае такое адчуванне, і што гэта пераўтвараецца вось нейкае такое дзяленне па аўдыторыях. Так, я з табой пагаджуся ў гэтым сэнсе. Магу табе распавесці пра гродзенскі прыклад. Мая сяброўка, напрыклад, скардзіцца, што пасля 20-го года зачыніліся, а што здарылася? Зачыніліся шмат нейкія сервісаў, назовем гэта так, нейкіх устаноў нефармальнай адукацыі ці чагосьці, нейкія гурткі па маляванні, арт-тэрапія, лепім з гліны, пляцем з саломкі, усё гэта пазачынялася, застаўся толькі гродзенскі цэнтр культуры, які не арыентаваны на тое, каб табе весела і файна аказваць паслугі, а ў яе ёсць увогуле мара займацца нечым вось такім там плесці з саломкі ці вышываць штосьці такое. І вось яна там да іх пазвоніць такая: што, можна да вас прыйсці павышываць? Яны такія: толькі ў нас там група набіраецца, мы не памятаем калі, зараз. Крацей, девушка, позвоните праз 2 дні. Штосьці там такое адбываецца. І атрымліваецца, што яна, напрыклад, у нейкай дэпрывацыі, у тым сэнсе, што яна не можа рэалізаваць нейкія свае творчыя патрэбы, хаця да 20-го года яна магла гэта зрабіць, там прыйсці, заплаціць нейкія 20 рублёў і сядзець 4 гадзіны маляваць карціну пад кіраўніцтвам там настаўніцы мастацтва, штосьці такое. Па-першае, што датычыцца кавярняў, ёсць адчуванне, што ёсць там 2 кропкі, дзе цябе ўжо літаральна ведаюць у твар. Усіх людзей, якія туды заходзяць, ведаюць у твар. Для такіх рэальна хіпстараў, якія цэняць фільтр каву і аэропрэс, і вось гэта ўсё, ёсць адна кавярня, другая, трэцяя, а ва ўсе астатнія мы не ходзім. Вось нешта такое адбылося, прычым гэта проста на нейкім інтуітыўным узроўню. Я так разумею, калі ёсць такі велізарны псіхічны ціск чалавека, які знаходзіцца ў Беларусі пад спрадвечным страхам, што па цябе заўтра прыйдуць, хочацца проста знайсці нейкую бяспечную прастору, там закрыцца і больш нікуды нават не вылазіць. І так, тут спакойна, тут зразумела, тут прыемна, ўсё, я тут сяджу і нікуды больш не хаджу, каб чагосьці не выйшла. Калі мы кажам пасрэдна пра моладзь, да, напэўна, я магу з табой хутчэй пагадзіцца. Я проста зараз падумала, а куды ходзіць моя матуля, і штосьці мне зразумела, што на працу. Напэўна, гэта так працуе для пэўнай колькасці людзей, і тым ліку пэўнага ўзроста. Іншая справа, як это ўвогуле працуе ці не працуе, ці ўвогуле не заўважна для тых, для каго это было і раней як бы не так важна. Назовем гэта такім чынам. То бок там шылись пытанні хутчэй да іншых розных нуждаў. Моя матуля і скамеечка з Ікеі — гэта некая проста ўжо камічная гісторыя. Яна эту скамеечку хоча апошнія не памыліцца мінімум 2 гады. Але гэту скамеечку ніхто не можа прывезці, ніхто не хоча. Дэклараваць мэблю на мяжы ніхто не хоча. Калі хтосьці кудысьці едзе, я адразу пытань: может, вы мне скамеечку прывезеце? Напрыклад, у маім матулі вось такая праблема, і для яе гэта суперважна, і менавіта вось яна як чалавек, які вельмі хоча, каб все выглядала па тым дызайне, які яна задумала. Ей патрэбна менавіта вось тая, скамеечка, якую ніхто не можа прывезці. І на гэты всякі заклады іншыя ей досыць плеваць, але вось на тое, што знайсці зараз нейкую прымальную мэблю ў крамах пінск-дрэва, для яе гэта проста траўматычны досвед. Разумею цалкам, таму што мы з табой нават гэта абмяркоўвалі. Да 20-го года ўсякая мэбля ікеўская, яна ўсё ж такі прадавалася ў крамах. На ней не было напісана Ікея, але потым ты магла шляхам нехітрага гуглінгу знайсці менавіта на сайце Ікеі такую мэблю
на 100 рублёў танней, але тым не менш табе не абавязкова было ехаць у Вільню ці ў Маскву ці кудысьці, каб гэтую самую скамеечку ці штосьці набыць. А зараз вось такая ў нас сітуацыя. Яшчэ магу сказаць вось пра сваю матулю. Яна ад часу да часу з сяброўкамі ходзіць папіць каву. Мяне заўсёды прыкалвае, калі яна кажа: парай мне кавярню. Атрымліваецца вось усё тое ж самае, што мы з табой абмеркавалі, што яны ходзяць там у 2 кавярні, бяруць адзін і той жа торцік, адну і тую ж каву. Плюс хочацца ж заўсёды трапіць на нейкія абслугоўванне, якое цябе пасуе. Магчыма, тваей там матулі з ейнай сяброўкай пасуе менавіта тое месца, і куды яны ходзяць. Карацей, не будзем казаць, што гэта таму, што ў Беларусі ўсё так дрэнна і дэпрэсіўна. Можа быць, проста сапраўды людзі знайшлі 2 улюбёныя кавярні, ім там падабаецца. Мы з табой яшчэ хацелі пагаварыць крышку пра буйную вытворчасць, таму што ўсе гэтыя маленькія кавярні, маленькія крамачкі — гэта файна, але ёсць яшчэ заводы, газеты, параходы, якія таксама на горад уплываюць. Давай мы з табой прынамсі узгадаем, якім менавіта чынам гэта адбываецца. Буйную вытворчасць у дадзеным выпадку маем на ўвазе розныя заводы і всякую іншую халеру, якая існуе ў нашых дварах. Тобто гэта вялікія прамысловыя зоны, якія, дарэчы, калі мы вернемся ў тэорыю, как мы казалі, што некаторыя гарады у старадаўнія часы былі ўтвораны праз гандаль, то менавіта ўжо ў савецкім перыядзе частка гарадоў Беларусі была ўтворана менавіта праз прамысловасць. Будавалась нейкая прамысловая там штосьціка, не ведаю, завод па вырабніцтву, пусть будзе машын, там, што-небудзь такое, сапраўды буйное, той самы, які мець Беласт. І суадносна ён будаваўся недзе асобна ад іншых гарадоў, і пад гэты завод будаваліся жылыя раёны. Праца гэтага завода станавілась асновай гэтага горада, асновай усей працы, увогуле всей інфраструктуры гэтага горада новага, які ўтвараўся. Такія гарады назывались монагарадамі, тыя, хто звязаны менавіта вось гэтай адной працы, якая існавала ў гэтым горадзе. То бок усё ў гэтым горадзе проста абслугоўвала, прынамсі спачатку, толькі гэты завод, то бок гэта працоўныя нейкія месцы там на самой непасрэдна прамысловасцю, гэта адміністрацыйныя пазіцыі, гэта адзенне, якое прадавалася людзей гэтага завода, гэта нейкія сталоўкі, гэта крамы. Можна называць любую нейкую актыўнасць і дабаўляць для людзей гэтага завода. Людзі пераязджалі сем'ямі, і там, напрыклад, моўны мужчына мог працаваць на нейкім зборачным цеху, а жанчына, напрыклад, могла працаваць, пусть будзе бухгалтэрыя. Вот прамысловасць у гарадах можа вот такім чынам быць правішым элементам, калі мы кажам пра нейкія асобныя гарады. Также у перыяд індустрыялізацыі ўжо існуючых гарадоў ствараліся прамысловыя раёны ўжо менавіта ў гарадах, якія існавалі. Гродна-Азот, напрыклад. Дарэчы, Гродна-Азот. Хімвалакно, Белтапас, так, ўжо прыканцы горада. І, напрыклад, Гродна-Азот, калі ты едзеш там на тралейбусе, ёсць проста кавалак дарогі паміж горадам і Гродна-Азотам, дзе, па сутнасці нічога няма. То бок гэта такі востраў. Так, і для некаторых гарадоў гэта фармуецца вось так на высілках, і яно застаецца на высілках. У некаторых, як у Менску, ёсць вось гэтыя жалезнадарожныя шляхі, якія ўжо былі дагэтуль досыць старыя, і ўздоўж іх утваралася такое месца, дзе сапраўды нарасталі гэтыя прадпрыемствы, яны станавілись як бы часткай гарадской прасторы, таму што жылыя раёны будавались уже і за імі. І зараз там немножко пустэча, немножко прамухі, немножко заброшкі. І суадносна ў пэўны перыяд гэта ўплывала на развіццё, урбанізацыю гарадской прасторы, а на зараз гэтым ёсць пытанне, бо гэтыя прамысловыя вытворчасці часам яны проста не патрэбны, часам яны патрэбны ў такой колькасці, часам гэтай вытворчасці патрэбны вельмі вялікая мадэрнізацыя, значыць, хутчэй за ўсё скарачэнне самой плошчы гэтых раёнах за конт таго, што падвышаецца там узровень тэхналагічнасці працэсаў. І гэта больше не агромная халера, просто зборачны цэх, это робіцца умоўна ў адмангары. То бок у пэўны час гэтай прамысловай тэрыторыі маглі ўплываць добра на эканамічную частку. Сацыяльная такая зусім іншая гісторыя. А вось на зараз это ўжо хутчэй становіцца пытаннем аб тым, як мы працуем з гэтымі тэрыторыямі, ці сапраўды цяпер ужо гэта ўплывае на розвітак, бо, напрыклад, пытанне экалагічнасці заўсёды пытанне, бо наш улюбёны трактарны завод у Менску, ці, о божа, мой улюбёны маргарынавы завод Менска, калі пераехалі ў іншае месціка, я зразумела, што такое маргарынавы завод, нават наш дом знаходзіўся ў санітарнай зоне бяспекі ўжо, далёка ад гэтага завода, але ты адчыняеш свае гэтыя умоўна новенькія беленькія вокны, яны з іншага бока жоўтыя, таму што ў цябе недалёка стаіць маргарынавы завод, і нічога ты з гэтым не зробіш. Пытанне да таго, що мы дышым, пытанне да экалогіі і пытанне да эканамічных суадносных стасункаў у гарадах. Зараз это, конечно, зусім іншая гісторыя. Слухай, я памятаю, калі толькі прыехала Гродна вучыцца, уласна кажучы, у нейкі дзень выходзім мы з корпуса, а ў паветры такі пахне прыемна. Я кажу, што гэта такое? А гродзенскія дзяўчыны:
Азот! Маючы на ўвазе завод Гродны Азот, на якім відавочна нешта адбылося, і зараз па ўсім горадзе вось такі пах. Это пры тым, што завод на некаторай адлегласці ад горада і тым больш ад цэнтра горада, дзе знаходзіўся наш корпус. Пра тое, як працуе інфраструктура праз гэтыя ўсе буйныя прадпрыемствы, напрыклад, першы аўтобус, вось аўтобус нумар 1 у Гродні, у яго маршрут Вішнявец механічны завод. То бок Вішнявец гэта мікрараён, дзе жывуць людзі, прадпрыемстваў там няма, там толькі людзі жывуць, механічны завод гэта суадносны, дзе гэтыя людзі працуюць. То бок у тэорыі гэта мусіла працаваць наступным чынам. Працоўныя з Вішняўца едуць у механічны завод. Тым часам тралейбус нумар 1 гэта Фолюш, зноў жа жылы мікрараён, Гродны Азот. Даволі шмат маршрутаў менавіта звязаныя з тым самым механічным заводам і з тым самым Гродны Азотам. І ўсё адно іх бракуе, таму што калі у вас паўгорада працуюць на адным прадпрыемстве, вам ніякіх тралейбусаў не хопіць насамрэч. Да чаго я ўсё гэта вяду? Ад часу да часу здараецца так, што на гэтым прадпрыемстве пачынае працаваць не такая вялікая колькасць людзей, як гэта было раней. Або ў гэтым вашым Вішняўцы ўжо пачынаюць жыць не толькі супрацоўнікі і супрацоўніцы механічнага заводу. Ім патрэбны нейкія іншыя ўжо маршруты, але гэтыя маршруты ўсё адно на падставе сваёй маюць вось гэтую структуру ад жылога квартала да прадпрыемства. Мне падаецца, гэта таксама ўплывае на якасць жыцця ў гарадах, скажу я відавочную рэч. Пытанне транспарту ўвогуле, скажу вам па сакрэту, уплывае на камфорт нашага існавання ў гарадах. Маршруты павінны змяняцца пад патрэбу людзей. Должны абслугоўваць там розныя рэчы. Там адна сітуацыя, калі ў цябе ходзіць маршрут з Жнеўца на завод, гэта не та сітуацыя, гэта не пасуе там нейкім мясцом, камусьці можа і пасуе. А можа, дарэчы, пакуль там едзе на завод, а не абслугоўваць нейкія іншыя там рэчы. Ёсць іншая сітуацыя, напрыклад, калі у вас все маршруты з ускрайку едуць у цэнтр, і няма нейкіх колавых маршрутаў, якія могуць абслужыць, тыпу даехаць у Менску, даехаць з Ангарскай да Зелёнага Луга, хаця б есть прямы аўтобус. Часам как-нибудь даехаць не праз цэнтр, гэта вельмі цяжкая задача. Я табе скажу, што гэтая праблема, што з ускрайка на ускрайкі цяжка патрапіць, гэта сапраўды ёсць такая праблема ў горадні. Напрыклад, возьмем мой улюбёны мікрараён Паўднёвы, былы пасёлак Паўднёвы. Самы часты маршрут, які там ходзіць, гэта 21 аўтобус, які звязвае, уласна кажучы, Паўднёвы з цэнтрам. Ёсць суседні мікрараён Вішнявец, то бок, у прынцыпе, прайсці там 15 хвілін з мяжы мікрараёна да мяжы мікрараёну, і вось ты ўжо тэрытарыяльна ў мікрараёне Вішнявец. Але, напрыклад, каб патрапіць у тую ж паліклініку на Вішняўцы, то табе трэба чакаць там 37 ці 30 аўтобус, якія ходзяць раз на гадзіну. 21 ідзе па Індурскай шашы, а Вішнявец збоку, справа. То бок, напрыклад, прывожу прыклад з рэальнай практыкі. Чалавек, які жыве ў Паўднёвым, ламае нагу, і пасля гэтага яму трэба хадзіць да фізіятэрапію вось у паліклініку на Вішняўцы. Гэта 3 кіламетры. Калі ты толькі паламала нагу, ты хадзіць пешу не будзеш гэтыя самыя 3 кіламетры. Табе патрэбны нейкі транспарт. Чакаць той 37 аўтобус гадзіну ты таксама не будзеш, таму што фізіякабінет закрываецца, часікі цікаюць. І табе даводзіцца замаўляць таксі, каб праехаць тыя самыя 3 кіламетры. Вось такі парадокс сітуацыі. Горад і паломаная нага, мне падаецца, гэта менавіта тое адзінае з тых чыннікаў, што зрабіла мяне урбаністкай, прабачце, бо гэта ўсё цудоўнае скаканне і прадумыванне інфраструктуры, як дабрацца з пункта А ў пункт Б, ўсё адно ты трапляеш на падземны пераход. У пэўны момант я проста абажаю. Дарэчы, пра інклюзіўнасць і заводы. У заводах вже ёсць такая цудоўная рэч, яны планавалі з рознымі пераходамі. Каб трапіць з адной часткі завода до іншай часткі завода, тебе часам трэба падняцца, 3 разы павярнуцца вакол сабе, спусціцца, перайсці па пераходу, ще раз падняцца, потым 2 разы спусціцца, і вось это ўсё гэта. І ўнутры завода у тебя есть цэлы маршруты, які уключаюць у сябе пераходы паміж паверхамі, таму што ў іншых паверхах няма пераходаў, таму што там столі разлічаны на 2 паверха, а дзесьці наадварот у тебя маленькі столі, а дзесьці зробленыя такія перамычкі паміж будынкамі на 3-м паверсе. Вось, і гэта тоже асобная вельмі цікавая гісторыя. Як ты трапляеш з аднаго корпусу завода ў іншы корпус завода. Часам тебе трэба выйсці на вуліцу ўзімку у мінус 30, просто каб, я не ведаю, аднесці дакументы ў бухгалтэрыю. Мне гэта ўсё нагадала гісторыю ў Гары Потары з лесвіцамі, якія мяняюць напрамак. Мне падаецца, Джон Роўлінг зрабіла метафору савецкага заводу ў старажытным ангельскім замку. Яшчэ наконт гэтых заводаў я даволі часта чую, што калі
прыйдзе час штосьці рабіць з усімі гэтымі заводамі, якія насамрэч працуюць неэфектыўна, але яны не закрываюцца проста, каб забяспечыць людзей працоўнымі месцамі, у якіх насамрэч няма сэнсу. У нейкі момант, карацей, у Беларусі надыдзе такі час, калі ўсё ж такі прыйдзецца гэтыя заводы закрываць. Просто, так здараецца ва ўсіх краінах амаль што. Што рабіць з гэтымі будынкамі заводу? Я чую вельмі аптымістычнае меркаванне наконт таго, што вось будзе як у Менску, Кастрэчніцкая, калі усе гэтыя прамысловыя будынкі перарабілі пад нейкія канцэптуальныя лофты, і там будуць арт-прасторы, кавярні, бары, ўсё астатняе. Гродзенская праблема ў тым, што пераважная большасць заводаў, яна на высілках. Я не думаю, што ў арт-прастору за 3 кіламетры ад горада хтосьці паедзе. А на канцэртную пляцоўку? На канцэртную пляцоўку, так. Але я не ведаю, як там наконт акустыкі у гэтых былых заводах. Ці можна там увогуле штосьці такое перарабіць? Я ведаю такі прыклады, калі рабілі рэйвы фестывалі, прынамсі ў розных гарадах Украіны, на былых прамысловых будынках, прынамсі, якіх знаходзяцца на высілках, бо арганізаваць грамадны рэйв у горадзе, з гэтым ёсць пэўная праблема. І вось тебе гэта не канцэртная пляцоўка, прынамсі, але нейкая там прастора, якая патрэбна пэўнаму колькасці людзей. Наконт заводаў на высілках, слухай, калі мы адкідваем гэту нейкую сацыяльную частку, адкідваем там эканамічную, ўсё астатняе, там, не ведаю, эксперты вырашылі, што ўсё гэтыя заводы неэфектыўныя, зачыняемся, то вось гэта нейкая змена функцый і проста аддаць нейкім крэатыўным людзям падумаць, што ўвогуле з гэтым можна зрабіць, пытаць паспрабаваць. Не атрымаецца, то і фіг з ім, то бок ты ад гэтага нічога не згубіш. Атрымаецца, то ўсе выйгрышы. Вось это нейкія, мне падаецца, вельмі простыя рэчы, проста даць падумаць тым, хто сапраўды валодае не гэтым, ведаеш, адміністрацыйным умом, які толькі вось у цябе ёсць набор правіл, толькі ў межах гэтых правіл ты існуеш, то мне падаецца, што з гэтага як мінімум можна пачаць. Плюс, конечно, вельмі залежыць ад узроўня санітарнай бяспекі, бо росквіт прамысловасці гэта пра забруджанасць, і на некаторыя рэчы ты просто не можаш пускаць людзей basically. Я ведаю, што, напрыклад, лофты, вот эти якія тыпу культурныя прасторы, гэта нейкая адна сітуацыя, але ж мы там з улікам таго, колькі прамысловасці ў гарадах пазасталося, мы ж не можам у кожнай адкрыць культурную прастору, у нас будзе самыя культурныя гарады. Я, напрыклад, бачыла, зразумела, есть варыянт, калі ты просто все зносіш, это, надта проста. А я бачыла, нават у Вільні стары прамысловы будынак зрабілі з яго жыллё. Тобто яны просто даслалі кусок секцыі ў цэнтры, і атрымаўся такі домік з унутраным дваром, дзе ў цябе па крайніх секцыях жылыя будынкі, і там нават бачна, як знаходзяцца гэтыя прамысловыя бетонныя фермы. У гэтай фермы устроілі шкло, а старыя фермы па цэнтру, якія ў разобранай часткі так і засталіся вісець над гэтай усей прасторай. Тобто там такі вельмі уютны насамрэч вайб, але пры гэтым такі постпрамысловы і досыць прикольна. То бок як адна з опцый версій, а чаму б не? І атрымалася пляцоўка, каб здымаць кліпы для гурта «Молчат дома». Дарэчы, не падыдзе, там надта файна. Хаця, зноў жа, мне распавядала дзяўчына, якая жыла вось якраз у такім пераробленым заводзе. У яе на другім паверсе была кватэра, і там начудзілі з вентыляцыяй людзі, якія перараблівалі гэты былы завод у кватэру, і у яе там было нейкая вільготнасць, невядома якога ўзроўню, зноў жа, праблемы з вентыляцыяй, праблемы з ацяпленнем. Хаця, у прынцыпе, гэта была прыгожая хіпстарская лофт-студыя, толькі з цвіллю пад шпалерамі. І без гэтага, але, кажучы шчыра, ведаеш, і ў новабудах. Мне падаецца, у меня падвышаецца з кожным годам экспертнасць у барацьбе з цвіллю. Хаця гэта як бы зусім не прамысловае жыллё, а зусім вось досыць прыемны жылы раёнчык. Малы бізнес і буйны бізнес уплываюць на гарадскую прастору, калі ў некалькіх тэзісах. Слухай, давай тады пачнем з буйнога бізнеса, бо для мяне гэта адкрытае пытанне, ягоная магчымасць суіснаваць з гарадскім асяроддзем, прынамсі ў тым выглядзе, у якім ён існуе. Напэўна, я бы хутчэй не стала, ведаеш, вырезаць з плеча ўсё дрэнна і давайте все срэжам, то бок не давала б мне гэтай парады, але вельмі бы яшчэ раз тройчы падумала, ўсё ж такі, як ён сумяшчаецца з гарадской прасторай, як ён сумяшчаецца менавіта з горадам і з гараджанамі. Бо сапраўды некаторыя все ж такі рэчы, якія забруджваюць паветра, робяць вельмі шмат хворых людзей пасля гэтага, гэта, напэўна, все ж такі не файна. Вось пра такія штукі можна было все ж такі падумаць, ці як гэта зрабіць больш бяспечна з пункту гледжання тэхналогіі, ці все ж такі думаць пра вынас гэтай прамысловасці з гарадскога асяроддзя. І тут як бы мне падаецца, што это вельмі некачасная гісторыя, але суадносна зразумела, што некаторыя прамысловасці яны дапамагаюць гораду існаваць,
дапамагаюць гораду зарабляць і ўсё гэтае. Наконт маленькіх бізнесаў, у маім нейкім адчуванні гэта заўсёды файна, гэта заўсёды клёва, калі яны існуюць, гэта заўсёды добра ўплывае на развіццё раёнаў. Мне бы хацелася бы, каб у гарадах Беларусі іх з'явілася больш з'явілася пешаходных вуліц, больш з'яўлялася проста месцаў прыцягнення, больш яны паміж сабой калабаравались не толькі паміж сабой, але і з нейкімі культурніцкімі ініцыятывамі і ўсё гэтае. І гэта тыпу рабіла вось такі клёвы месцы, дзе мы маглі бы сапраўды спускацца ўніз з гэтым самым кросанчыкам ці булечкай і зранку вось мець гэтую каву у файным парку, у якім там, не ведаю, есть месца для вольнага адчування людзей з сабакамі, там, не ведаю, вольнага месца для людзьмі з дзецьмі і вось раз такі для людзей без дзіцёў. Ну, нейкая такая рэч, і мне проста здаецца, што гэта вельмі ўплывае на развіццё. І менавіта, якщо мы пачыналі, горад пачынаўся з гандлю, так давайте немножко гандляваць. Давайте гандляваць. Гэта парада і заклік прыканцы нашага сённяшняга выпуску. І яшчэ ў мяне будзе парада, шаноўнае гаспадарства. Трэба падпісацца на наш падкаст, паставіць лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі спадарня Елізавета. Трэба падпісацца на нейкія твае праекцікі. Вельмі трэба падпісацца на Telegram Менскай урбаністычнай платформы, ўвогуле сачыць за нашымі новымі выпускамі, бо зараз мы выпускаем вельмі файныя артыкулы на сур'ёзныя урбаністычныя тэмы. Вось таму вельмі раю чытаць, а также чакаць нашых навінак, таму што хутка якраз-такі выйдзе некалькі выпускаў на Ютубе, у тым ліку пра гарадскую плошчу і гандаль. Таму, шаноўнае гаспадарства, падпісвайцеся на ўсё, што мы зараз назвалі, і памятайце, што хутка мы з вамі пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до начала поездки.